А што яму рабіць цяпер? І яму ўжо нельга паміраць, таму што на гэтыя грошы яго ніхто не пахавае. На гэтыя 2000, якія былі раней грашыма, цяпер купіць 2 батоны і все. Хто вінаваты? Хто у гэтым вінаваты? Што тыя кіраўнікі, якія спрагназавалі гэтую палітыку, яны не ведалі, што робяць? Яны што, неразумныя? Ну, допустим, яны неразумныя. Але ж калі чалавек неразумны, калі ён памыляецца, то памылкі павінны быць у 2 бакі. Але памылкі атрымліваюцца такія, што ўрад памыляецца толькі ў наш бок. Церпім толькі мы, церпіць народ. Мы згубілі нашыя уклады, мы працуем, мы не багацеем, наша праца ператвараецца ў нішто, інфляцыя расце і адначасна растуць катэджы, паяўляюцца мерседесы, паяўляюцца камерцыйныя банкі, управленне якіх уваходзіць гэтая номенклатура, паяўляюцца уклады ў банках Швейцарыі, Германіі. Значыць, памылкі не ў нашу карысць. Як кажуць у народзе, дурны, а шкваркі любяць. Значыць, штосьці тут не тое. Так вот, давайте разберомся, у чым же справа. И, может быть, я буду говорить вельми подробязно. Прошу запастись терпением. Для нас вельми важно высветлить причины, механизм нашего обрабования. Потому что нас рабуют. Але рабование не бачное. Мы быццам яго не бачым. Мы не знаем, откуль что бярэцца. Вот мы працуем, а толку ніякого. А куды дзеецца ўсё, вот, што мы працуем? Што яно? Вылетае куды-нибудь у космос? Это ж каштоўнасці. Сутнасць вось у чым. Інфляцыя – гэта такі механізм, які дае магчымасць пераразмеркаваць багацце ад народа да пэўных карумпаваных груп, якія знаходзяцца ва ўрадавых структурах, маюць дачыненне да банкаў, да валютных махінацый, да карупцыі. І гэта характэрна не толькі для нас цяпер. Гэта было характэрна для Германіі 30-х гадоў, калі быў вялікі крызіс. Гэта было характэрна для Лацінскай Амерыкі, дзе ішла інфляцыя. Увогуле ва ўсіх крызісных перыядах, калі развіваецца інфляцыя, гіперінфляцыя, гэтыя групы зацікаўлены ў гэтым. Таму што гэта дае ім магчымасць абагачацца быццам бы законным чынам, выкарыстоўваючы ўладу, абагачацца баснаслоўна. Я прывяду вам некалькі канкрэтных бытавых прыкладаў, каб было ясна, як гэта адбываецца. Вось уявіце сітуацыю. Мы з вами працуем. І кожны з нас, нармальны чалавек, за жыццё павінен зарабіць будучыню сваім дзецям. Хату, уклады на кніжках. Інакш, які сэнс? Чалавек прапрацаваў 40 гадоў, выйшаў на пенсію, яму далі вот такую пенсію, яго нічого няма. Так вот, кожны чалавек мае права і павінен мець свой дом. Амерыканскае грамадства забяспечвае гэта кожнаму грамадзяніну, які працуе і атрымлівае сярэднюю зарплату ў сярэднім за 8 гадоў. Я уже не кажу про машины там и так далее. Будем говорить про дом. Вось кто-нибудь з вас, хто слухае мяне і не мае дома, ідзіце ў банк і возьмите крэдыт для пабудовы катэджа. Трэба вялікі крэдыт, ну мільярд. Вам дадуць гэты мільярд? Можете не отказывать, вам не дадуць. Вас пытают, какая у вас зарплата. Вы скажете, ну, сколько там, 150 тысяч. Вам могут дать кредит вот такие вот. На гэты кредит вы и половину дзвярэй для катэджа не зробіце. Тым не менш, тыя людзі, якія будуюць, яны атрымліваюць. Хто ж будуе? А будуе асноўным номенклатура. Людзі, якія маюць дачыненні да улады і да гэтых структур.
Яны атрымліваюць крэдыты пад вельмі невялікія працэнты. Я недавно быў у Пінску і высветліў для народа 240%, для номенклатуры 10%. І вот уявіце, чалавек, які працаваў ва ўрадавай структуры, 2 гады назад пайшоў і ўзяў такі крэдыт, 1 мільён. За 2 гады ён пабудаваў катэдж, он раней пабудаваў, ён пабудаваў яго за год. Зараз он стаіць, гэты катэдж, з 3 паверхамі, з ліфтам, з 2 гаражамі. І цяпер яму трэба аддаць гэты крэдыт назад. Як вы думаеце, за які час ён яго аддасць? Правильно, ён яго аддасць за 1 месяц. За 1 зарплату. І все законно. Все законно. Юридично. Ён узяў 1 мільён і праз 2 гады аддаў 1 мільён. Дык вот у нармальнай эканоміцы, у нармальнай сітуацыі 1 мільён 2 гады назад і цяпер 1 мільён гэта 1 мільён. Цяпер жа ўжо гэта не 1 мільён, таму што ідзе механізм інфляцыі. Гэта значыць, што усе мы працуем, усе мы тавары вытвараем, а інфляцыя вынікі нашай працы з'ядае, і гэтыя вынікі пераразмяркоўваюцца вось гэтаму чалавеку, які меў доступ да крэдытаў, і які гэты крэдыт узяў юрыдычна правільна, в сэнсе юрыдычна 1 мільён аддаў, і юрыдычна 1 мільён узяў, 1 мільён аддаў. Але механізм інфляцыі накруціў яму гэты грошы, бо абесцэніўся гэты 1 мільён. У чым тут злачынства? У тым, што ўвесь народ адлучаны ад крэдытаў. А вось толькі гэтая група людзей можа гэты крэдыт атрымаць і выкарыстаць механізм інфляцыі. Такім чынам, гэтым людзям выгадна атрымліваць такія крэдыты і выгадна, каб была інфляцыя, інакш жа немагчыма. Хіба будуць яны старацца, каб гэту інфляцыю спыніць? Я вам прывяду другі прыклад, трошкі больш высокага кшталта. Вось няма у нас нацыянальнай валюты. Разліковыя білеты, так званыя зайчыкі, это сурагат, это не валюта. Значыць, калі ёсць нацыянальная валюта, Нацыянальны банк по закону мае магчымасць рабіць валютную інтэрвенцыю на біржу. Гэта значыць, ён можа выкінуць на біржу валютную стабільную валюту, даляры, там, маркі, каб устанавіць нармальны курс паміж іншымі валютамі, каб трымаць гэты курс выгадны для дзяржавы, рэальны курс. Калі валюты няма, дык банк не мае такіх магчымасцяў. І тым не менш, валюты ў нас няма, а курсы устанавливаюцца. Гэта штучныя курсы. Вось гэтыя курсы, там 1 к 7, 1 к 10, 1 к 2, гэта ўсё штучныя курсы. Яны не адпавядаюць рэальнасці, яны не рэгулююцца намі. Кім жа яны рэгулююцца? Яны рэгулююцца некалькімі чалавекамі, якія маюць дачыненне да валютных біржаў з Расіі, з Беларусі. І гэтыя курсы устанавливаюцца для дасягнення пэўных мэт, для нажывы. Я вам прывяду один прыклад, хаця іх дастаткова. У 92 годзе Расія увяла свой разліковы рубель. Безнаяўны. Вось Расія увяла свой безнаяўны рубель, не спытаўшы ні Украіны, ні Беларусі, парушыўшы Белавежскае пагадненне, Расія не прымаліся пад увагу. Справа не ў гэтым. Справа ў тым, што адразу быў устаноўлены курс 1 до 2, 1 расійскі, 2 нашыя. Адкуль гэты курс узяўся? Ён быў прыдуманы штучна, для таго, каб абагаціцца пэўнай катэгорыі людзей. І тады ў Верховным Савеце нам прыходзілася змагацца паўгода. Мы змагаліся, гаварылі, што ідзе абрабаванне дзяржавы, абрабаванне людзей. Трэба гэта спыніць, трэба прыняць меры адпаведныя. І ўсё як аб сценку гарохам. Можа, некаторыя людзі, якія глядзелі тэлебачанне, тады думалі, чаго там тая апазіцыя крычыць. А вось я вам растлумачыў, у чым сутнасць гэтай афёры. Вот уявіце, працаваў чалавек у дзяржаўнай установе, скажам, у Саўміне. Быў там загадчыкам, ці намеснікам загадчыка. Ён ішоў у банк і браў крэдыт 1 мільён.
Ехаў за тым мільёнам у Маскву, укладваў расійскі банк, пераводам пераводзіў у Мінск, у беларускі банк, вяртаўся назад у Мінск і здымаў гэтыя грошы. Колькі здымаў? Правильно, 2 мільёны. Значит, один уже украл, бо курс же был 1 до 2. Один русский, 2 наши. Значит, сдымал 2 миллиона, значит, один он уже крал у нас, во всех. Только тому, что был штучно установленный курс, и он имел доступ взять этот кредит. Брал эти 2 миллиона, вез назад в Москву, кладал в банк, проводил переводы, сдымал 4 миллиона. Потом 4 вез туды, переводил сюда, сдымал 8 миллионов. И так далее. Дык вось у чым сутнасць гэтай махінацыі. Уявіце, сидзеў чалавек, жыў з зарплаты. Ну, была трошки яго вышэйшая зарплата, але жыў, як і ўсе мы, з зарплаты. І на працягу некалькіх дзён гэты чалавек рабіўся мільянерам. Вы што, думаеце, што гэтыя людзі будуць клапаціцца, як знізіць інфляцыю? Вы думаете, они будут клопотиться про державную политику? Про наши интересы? Про державные интересы? А як же тады им будзе зрабіцца мільянерамі? Тады ж гэтага не будзе. Я гэтых людзей бачу у калідорах, як кажуць, у калідорах улады. У іх зрачкі бялеюць ад жаднасці. Вось у чым уся і заключаецца сітуацыя. Для таго, каб інфляцыю спыніць, трэба увесці свае грошы, праводзіць манетарную палітыку і праводзіць палітыку эканамічных рэформ. Па гэтаму шляху пайшла Эстонія, якая ўвяла ў 92 годзе крону летам, а к канцу года яна ўжо спыніла інфляцыю. Па гэтаму шляху пайшла Літва, успомніце, зусім недавно, яшчэ год назад. У іх более вялікія праблемы, цяпер навялі літ. Мы бачым, як сітуацыя палепшылась. Па гэтаму шляху пайшла Латвія. І лад надзвычай моцна стаіць. Яны вельмі жорсткую праводзяць палітыку манетарную. Я разумею, тут ёсць пэўная і небяспека ў гэтым, але гэта ўжо спецыяльная размова. Вось чаму гэтыя людзі так супраціўляецца увядзенню беларускіх грошай. Інфляцыя раскручваецца, на гэтай інфляцыі растуць капіталы, быццам бы з паветра, і капіталы гэтыя робяцца тымі, хто мае доступ да ўлады. А гэта ёсць карупцыя. Інфляцыя і карупцыя звязаны паміж сабой. Вось чаму ідзе такая прапаганда. Столькі выступаюць у прэсе, усялякія выхаванцы ВПШ. Не трэба нацыянальная валюта, давай там аб'яднанне грашовых сістэм і гэтак далей. Яшчэ трэба ўлічыць вось што. Што тое, што накруцілі на інфляцыі і нас усіх абрабавалі і пабудавалі гэтыя катэджы, яны ўсё ж такі пабудаваныя на нашай зямлі. І ёсць метады эканамічныя, як прымусіць гэтую маёмасць дзейнічаць у карысць усяго грамадства. Я пра гэта скажу потым. Але я хачу сказаць іншае. Больш разбуральнае тое, што ў выніку гэтага раблення грошай з паветра, а на самай справе рабавання нашай працы, гэтая карумпіраваная номенклатура пераводзіць гэтыя каштоўнасці, гэтыя грошы ў замежныя банкі. Па маіх звестках, кожны год з краін СНД выплывае ў швейцарскія нямецкія банкі 7 мільярдаў даляраў. Там больш 30 мільярдаў ляжыць. А раз яны там ляжаць, значыць, яны інвестуюць нямецкую эканоміку. У нас укралі і інвестуюць багатую Нямецчыну, а нам з Германіі вязуць гуманітарную дапамогу. Нам, пераможцам у другой сусветнай вайне.